Дзевяць самых актыўных і ініцыятыўных сем'яў з усёй вобласці сталі ўдзельнікамі гэтага фестывалю. Многія тут ужо не ўпершыню. Так, Аліна і Максім Варкоўскія прыехалі другі раз. Гавораць, што пра злёт даведаліся ад знаёмага. Вырашылі паспрабаваць. Вынік атрымаўся станоўчы, вельмі спадабалася. І сёлета і ў мінулым годзе актыўна рыхтаваліся да конкурсу. Дарэчы, летась яны апынуліся ў залатой сярэдзіне, занялі пятае месца. Конечно, готовились. В основном блюда. В прошлом году все жюри оценило. В этом году тоже постаралась. Тоже помогал готовить. А вось для сям'і Чарняўскіх удзел у злёце як першы раз у першы клас. Прыехалі яны ўсёй сям'ёй: мама, папа, сыны Іван і Юрый і дачка Дар'я. Яны падрыхтавалі амаль цэлую праграму сваёй візітоўкі. Бацькі прадстаўлялі дзетак, а дзеткі іх. А яшчэ яны спявалі, танцавалі, гралі на музычных інструментах, сабралі шмат разнастайных экспанатаў, атрыбутаў свайго пакалення і асабіста спеклі каравай да стагоддзя камсамола. Мы всегда готовимся очень ответственно. Дети посещают много кружков, соответственно, подходим всегда творчески. Нам главное участие. Визитная карточка у нас, да, мы придумывали сами в стихотворной форме, потому что вставлены имена детей, и про ребят придумывали, и про Дашу. В общем, все очень ответственно и долго. Падчас фестывалю удзельнікаў чакала нямала цікавага і разнастайнага. Экскурсіі рознага кшталту, спартыўныя выпрабаванні, конкурс дэгустацыя блюдаў і шмат чаго іншага. У нас сегодня очень насыщенная программа и очень отличается чуть-чуть от прошлогодних тем, что именно сегодня слет молодых семей посвящен столетию комсомола. И мы даем старт в молодежном патриотическом центре, где у нас такой фишкой, можно сказать, молодежной является то, что семью распишут именно в эпохе тех военных лет, военное лихолетие. Давно познакомились? Ну, поди, третью неделю. Объявляю вас мужем и женой. Вперед на свершение новых побед и достижений. Разрешите идти? Разрешаю. Этот слет очень важен, и семьи очень хорошо отзываются о данном мероприятии, потому что они, во-первых, знакомятся между собой, во-вторых, они могут отвлечься от той рутинной или бытовой деятельности, которая есть у них ну, в регионах. Дарэчы, сям'ёй лідарам форума сталі Чарняўскія. Сёлета яны лепшыя з лепшых. За ўвесь час існавання злёту ў ім прынялі ўдзел больш за 250 сем'яў. Плануецца, што ў наступным годзе арганізатары запросяць сюды ўсе сем'і-пераможцы вобласці, правядуць конкурс сярод іх. Ганна Буйкевіч, Вікторыя Паўлючэнка, Аляксандр Сівецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».